Вітаю, сябры! Памятаеце неверагодную дзяўчынку Піпі доўгую панчоху? Яна жыла адна без мамы і таты ў старым доме разам з канём і малпачкай. Не хадзіла ў школу, але была вынаходлівай і неверагодна моцнай. З ёй сябравалі Томі і Аніка, звычайныя дзеці. Хочаце паслухаць, што новага адбылося з імі? Тады слухайце. Піпі ладзіць пікнік. «Сёння нам не трэба ў школу, – сказаў Томі, – бо ў нас санітарны дзень». «Ха!» – выгукнула Піпі. «Несправядлівасць адна за адной. А мне не даюць ніякага санітарнага дня, хоць бы ён мне прыдаўся. Вы толькі паглядзіце, у якім стане кухонная падлога. Але, дарэчы, тут яна усміхнулася, калі разважыць, то я і без санітарнага дня магу папрыбірацца. І гэтым я зараз займуся. Санітарны дзень ці не санітарны, паглядзела б я на таго, хто можа мяне спыніць. Сядайце на стол, каб не стаяць у мяне на шляху». Томі і Аніка паслухмяна залезлі на стол, туды ж скокнуў і спадар Нільсан, які прыладзіўся спаць на каленках у Анікі. Піпі нагрэла вялікі бак вады, які без ваганняў выліла на падлогу. Свае велізарныя чаравікі яна зняла і акуратна паклала ў хлебны кошык. Потым прывязала да голых ступняў 2 шчоткі для абутку і пачала катацца, як на каньках, на падлозе, так што пырскі разляталіся ва ўсе бакі, калі яна рассякала паверхню вады. «Мне варта зрабіцца прынцэсай канькабежнага спорту», – казала Піпі, узняўшы адну нагу дагары, так што шчотка на левай назе адбіла кавалак лямпы на столе. «Прынамсі, з грабнасцю і вытанчанасцю я не абдзеленая», – працягнула яна і спрытна пераскочыла цераз крэсла, якое стаяла ў яе на шляху. «Всё, цяпер больш-менш чыста», – нарэшце сказала яна і зняла шчоткі. «А выціраць падлогу ты не будзеш?» – пацікавілася Аніка. «Не, сама высохне на сонцы», – адказала Піпі. «Мяркую, яна не прастудзіцца. Галоўнае, каб яна вела рухавы лад жыцця». Томі і Аніка злезлі са стала і рушылі па падлозе так асцярожна, як толькі маглі, каб не вымачыцца. На дварэ у ярка-сінім небе сияла сонца. Стаяў такі дзівосны вераснёўскі дзянёк, калі хочацца выправіцца ў лес. І Піпі прыйшла ідэя. А што, калі нам узяць з сабой спадара Нільсана і пайсці ў невялічкі паход? «Ура!» – узрадаваліся Томі і Аніка. «Тады бяжыце дадому і спытайце дазволу ў мамы», – сказала Піпі, «а я пакуль падрыхтую правіянт». Томі і Аніка пагадзіліся з тым, што гэта добрая прапанова. Яны бегма кінуліся дадому і неўзабаве вярнуліся. Піпі ўжо стаяла перад брамкай са спадаром Нільсанам на плячы, паходным кіём у адной руцэ і вялікім кошыкам у другой. Спачатку дзеці крыху прайшліся вясковай дарогай, але потым звярнулі на пашу, дзе цудоўная сцяжынка вілася паміж бяроз і ляшчэўніку. Паступова яны дайшлі да брамкі, а за брамкай была яшчэ прыгажэйшая паша. «Як прыгожа тут!» – захоплена крычала Аніка і ускаквала на кожны камень, які бачыла. «А што ў цябе ў кошыку, Піпі?» «Не скажу нават за 100 крон», – запэўніла Піпі. «Спачатку нам трэба знайсці добрае месціка, каб раскласціся». Дзеці пачалі з імпэтам шукаць такое месца. Аніка знайшла буйны пляскаты камень, які здаўся ёй прыдатным. Але па ім поўзала шмат чырвоных мурашоў, і Піпі сказала: «Да іх я не хачу прысаджвацца, бо я з імі незнаёмая». «Ага, і яшчэ яны кусаюцца», – сказаў Томі. «Кусаюцца?» – перапытала Піпі. «Тады кусай іх таксама». Томі убачыў прагал паміж 2 кустамі ляшчэўніку і прапанаваў сесці там. «Слухай, там недастаткова сонечна. Маім рабацінкам будзе не даспадобы», – запярэчыла Піпі. «А я лічу, што рабацінкі – гэта самая краса». Крыху падалей знаходзілася невялікая гара, на якую можна было лёгка і зручна ўзбірацца. А на гары быў уступ, проста як балкон. Там яны і размясціліся. «Цяпер заплюшчвайце вочы, пакуль я ўсё раскладаю», – сказала Піпі. Томі і Аніка заплюшчылі вочы як мага мацней
і толькі чулі, як Піпі раскрыла кошык і шаргатала паперай. «Раз, два, 8, да стола просім!» – нарэшце сказала Піпі. Тады яны расплюшчылі вочы, і ад захаплення яны вохнулі, калі ўбачылі ўсе тыя прысмакі, якія Піпі сервіравала на голай скале. Там былі апетытныя маленькія бутэрброды з фрыкадэлькамі і шынкай, цэлая гара бліноў, пасыпаных цукрам, некалькі карычневых каўбасак і 3 ананасныя пудынгі. Гатаванню Піпі навучыў Кок на татавым караблі. «Ой, санітарны дзень, гэта так здорава!» – сказаў Томі з поўным ротам бліноў. «Вось бы ўсе дні былі санітарныя!» «Но не скажы!» – запярэчыла Піпі. «Не так я ўжо і захапляюся прыборкай. Гэта весела, тут не паспрачаешся, але толькі не штодня, бо заморышся!» Нарэшце дзеці так аб'еліся, што ледзь маглі варушыцца і толькі радасныя і задаволеныя сядзелі на сонейку. «Цікава, ці складана лётаць?» – сказала Піпі і летуценна зазірнула за край уступа. Пад імі стромка абрывалася скала, і да зямлі было далёка. «Прынамсі, уніз можна было б навучыцца лётаць», – працягнула яна. «Лётаць угару дакладна складаней. Але пачаць можна з лягчэйшага. Думаю, што я паспрабую». «Не, Піпі, не!» – закрычалі Томі і Аніка. «Калі ласка, Піпі, не рабі гэтага!» Але Піпі ўжо стала на край скалы. «Мушка, мушка, памахай крыльцам, пакруці рыльцам, палічы да 5, ды да неба ляці!» – сказала яна і на слове «ляці» узняла рукі ўгару і зрабіла крок у паветра. Праз паўсекунды пачуўся глухі стук. Гэта Піпі ударылася аб зямлю. Лежачы на жываце, Томі і Аніка спалохана паглядзелі на яе ўніз. Піпі ўстала і абтрэсла бруд з каленак. «Я забыла памахаць крыльцамі», – сказала яна весела. «А яшчэ зашмат бліноў з'ела». І толькі тут дзеці заўважылі, што прапаў спадар Нільсэн. Відавочна, ён выправіўся ў свой уласны паход. Яны ўспомнілі, што бачылі, як ён сядзеў абсалютна задаволены і грыз край кошыка. Але на час Піпіных практыкаванняў у палётах яны забыліся пра яго, і цяпер ён знік. Піпі так раззлавалася, што кінула адзін чаравік у вялікую глыбокую лужыну. «Ніколі нельга браць з сабой ніякіх малпаў», – сказала яна. «Трэба было пакінуць яго дома лавіць блох на кані». «Ён таго варты», – працягнула яна і зайшла ў лужыну, каб забраць чаравік. Вада даставала ёй да пояса. «О, урэшце трэба скарыстацца момантам і заадно памыць валасы», – сказала Піпі і акунула галаву пад ваду так надоўга, што пайшлі бурбалкі. «Ха! Змагу гэтым разам не хадзіць да цырольніцы», – задаволена працягнула яна, калі нарэшце яе зноў стала відаць. Піпі вылезла з лужыны і надзела чаравік. Дзеці выправіліся на пошукі спадара Нільсена. «Хо-хо, паслухайце, як усё на мне чвякае, калі я іду», – засмяялася Піпі. «Чвяк-чвяк, сукенка, хлюп-хлюп, чаравікі, вось пацеха. Думаю, табе таксама трэба паспрабаваць», – сказала яна Аніцы, якая ішла ўся такая прыгожая, з шаўковымі светлымі кудзерамі, у ружовай сукенцы і ў бялюткіх скураных чаравічках. «Іншым разам», – сказала разважлівая Аніка. І яны пайшлі далей. Яны разышліся шукаць спадара Нільсена ў розных напрамках. Томі пайшоў праз луг. Ніякага гаспадара Нільсена ён не знайшоў, але знайшоў кагосьці іншага – быка. Ці правільней будзе сказаць, што гэта бык знайшоў Томі, і быку Томі не спадабаўся, таму што бык быў злы і зусім не дзеталюбны. Нахіліўшы галаву, ён панёсся з жудасным рыкам, і спалоханы Томі залямантаваў на ўвесь лес. Пачуўшы яго, Піпі і Аніка бегма кінуліся паглядзець, чаго так лямантуе Томі. Тым часам бык ужо паспеў узняць Томі на рогі і падкінуць высока ў паветра. «Які безразважны бык», – сказала Піпі Аніцы, якая адчайна рыдала.
нельга так рабіць. Ён жа пэцкае белую матроску Томі. Я мушу пайсці і наставіць на розум дурнагаловага быка. Так яна і зрабіла. Яна падбегла і тузанула яго за хвост. «Выбачай, што адрываю», – сказала яна. І пакольку тузанула яна моцна, бык павярнуўся і ўбачыў новае дзіця, якое таксама захацеў узняць на рогі. «Як я ўжо сказала, выбачай, што адрываю», – зноў сказала Піпі. «І выбачай, што абломваю», – дадала яна і абламала быку адзін рог. «У гэтым сезоне не модна насіць два рогі», – сказала яна. «Сёлета ўсе найлепшыя быкі носяць толькі адзін рог». «Калі наогул носяць», – дадала яна, абламіўшы і другі рог. Паколькі рогі ў быкоў зусім неадчувальныя, бык не зразумеў, што яму іх абламалі, і ён усё адно энергічна бадаўся. І калі б там быў нехта іншы, а не Піпі, ад яго засталося б толькі пюрэ. «Ах, хопіць мяне казытаць!» – крычала Піпі. «Ты не ўяўляеш, наколькі я казытальная. Годзе, ты да смерці мяне заказычыш!» Але бык не пераставаў, і ўрэшце Піпі заскочыла яму на спіну, каб перавесці дух. Але перавесці дух не ўдалося, паколькі быку не спадабалася трымаць Піпі на спіне. Як ён толькі не падбрыкваў, каб скінуць яе сябе, але яна толькі сціскала ногі і заставалася сядзець. Бык гойсаў туды-сюды па лузе і роў так, што з ноздраў ледзь дым не ішоў. Піпі рагатала, пішчала і падміргвала Томі і Аніцы, якія стаялі непадалёк і дрыжэлі, як асінавыя лісткі. Бык круціўся і так, і сяк, каб скінуць Піпі. «Мы танцуем сябручком», – не злазячы гарланіла Піпі. Нарэшце бык так стаміўся, што лёг на зямлю, жадаючы толькі аднаго, каб у свеце не было ніякіх дзяцей. Ён, дарэчы, ніколі і не знаходзіў такой ужо пільнай неабходнасці ў дзецях. «Збіраешся падрамаць пасля абеду?» – ветліва спытала Піпі. «То не буду турбаваць». Яна злезла з яго спіны і пайшла да Томі і Анікі. Томі ўжо крыху паплакаў, адна рука ў яго была параненая, але Аніка абвязала яе насоўкай, і рука перастала балець. «О, Піпі!» – выгукнула расхваляваная Аніка, калі Піпі падышла. «Тсс!» – сыкнула Піпі. «Не разбудзі быка. Ён заснуў, і калі прачнецца, будзе капрызіць». «Спадар Нільсон, дзе ты?» Тут жа загаласіла яна на ўсё горла, не дбаючы пра пасляабедзенны сон быка. «Нам трэба вяртацца да хаты!» І сапраўды, паблізу сядзеў спадар Нільсон, які ўзлез на хваіну. Сумным выглядам ён смактаў свой хвосцік, бо зусім не весела такой маленькай малпачцы заставацца адной у лесе. Саскочыўшы з хваіны, ён узлез на плячо Піпі і памахаў сваім саламяным брылём, як рабіў заўжды, калі пачуваўся сапраўды шчаслівым. І яны рушылі дадому. Сукенка Піпі дагэтуль чувякала, а чаравікі хлюпалі. Томі і Аніка лічылі, што прабавілі цудоўны дзень, калі не лічыць быка, і заспявалі песню, якую вывучылі ў школе. Строга кажучы, гэта была летняя песня, але яны падумалі, што яна ў любым разе пасуе. Улетку сонечным дзяньком шыбуем горку прасцяком. Хадзем, мой дружа, наш атрад вам будзе вельмі рад. Ідзем праз пашы і лясы, звіняць бадзёра галасы. Мы песню весела пяём улетку сонечным дзяньком. Піпі таксама заспявала песню, але недакладна на тыя самыя словы. «Улетку сонечным дзяньком я хлюпаю чаравіком, сукенка чвяк, абутак хлюп, шыбую хоць куды цюп-цюп. Іду праз пашы і лясы, паеўшы смачнай каўбасы і пабадаўшыся з быком улетку сонечным дзяньком». Вось так, мои даражэнькія. Сёння мы разам з Піпі, Томі і Анікай пабывалі ў сапраўдным маленькім паходзе. Калі ў цябе ёсць фантазія, то нават звычайны дзень можа ператварыцца ў вялікую прыгоду.
І нават калі сукенка чвякае, чаравікі хлюпаюць, а на дарозе трапіўся бык, усё роўна, дзень можа быць цудоўным. Галоўнае заставацца такім жыццелюбівым, як Піпі. Ну а зараз Піпі ўжо дакладна адпачывае, і вам таксама пара спаць. Няхай вам сёння прысніцца цёплае сонца, лясная сцяжынка і вясёлая прыгода. Дабранач, мае даражэнькі.